Калі кажуць пра подзвігі ў гады вялікай айчыннай вайны, рэдка згадваюць пра медыцынскіх работнікаў. Яны ўнеслі вялікі ўклад у перамогу, але імёны многіх так і засталіся невядомымі. Кацярына Міроненка ў Будакашалёўскі раён прыехала з Рэчыцы. Пра акцыю даведалася нядаўна, але адразу ж вырашыла долучыцца. Это большая честь для нас почтить подвиг тех, благодаря кому мы сейчас живы и можем жить под мирным небом. Фронт работы у нас большой, мы с самого утра здесь, уже немножко устали, конечно. Самое основное, что мы должны сделать, это перекопать участок, покрасить все заборы, облагородить памятники, высадить цветы. Воінскае пахаванне размешчана на могілках у пасёлку Пераможца. На гранітных плітах пазначана, што тут пахаваны дзве дзяўчыны медсанбраты, якія загінулі ў гады вялікай айчыннай вайны. Іх імёны невядомыя. Даведацца нешта пра іх пакуль так і не ўдалося. Тым не менш, догляд за помнікамі – важная частка работы маладзёжнага савета і ўклад у захаванне гістарычнай памяці пра герояў вялікай айчыннай вайны. Беларускім прафсаюзам работнікаў аховы здароўя быў праведзены збор інфармацыі па тэрыторыі Гомельскай вобласці. Удалося знайсці 23 пахаванні медыцынскіх сясцёр санінструктараў. Сёлета акцыя «Маршрут добрых спраў» праходзіць ужо ў 11-ы раз. Летась яна атрымала статус міжнароднай. Важна памятаць кожнага, хто ўнёс неацэнны ўклад у перамогу савецкага народа. Сёлета акцыю падхапіў прафсаюз работнікаў аховы здароўя Расійскай Федэрацыі. Акцыі па добраўпарадкаванні праходзяць у многіх гарадах краіны-суседкі.